Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Денис Владимирович, ну вот дзеля сустрэчы заўсёды трэба з нечага пачынаць, і мы, рыхтуючыся да гэтай сустрэчы, шукалі цытаты з вашых многіх работ апублікаваных, і вось я знайшоў такую цытату. Людзі павінны спасцігаць гісторыю з дзяцінства, ведаць і ганарыцца ёй. Вось тады мы можам казаць, што выхоўваем сапраўдных патрыётаў, неабыякавых і да сучаснай роднай краіны, якія будуць ганарыцца, што нарадзіліся ў Беларусі. Ваша цытата? Відаць, так. У Полацку, дзе, здаецца, само паветра дыхае гісторыі, дзе мы малыя шукалі падземныя хады і старажытныя скарбы, нарадзіўся Дзяніс Дук. У 1999 годзе скончыў гісторыка-філалагічны факультэт Полацкага дзяржаўнага універсітэта. Гэта быў першы набор па спецыяльнасці гісторыя. Па сканчэнні застаўся працаваць у роднай альма-матэр. Прымаў удзел у раскопках былога езуіцкага калегіума. Адно з першых археалагічных даследаванняў стала асновай для кандыдацкай дысертацыі. Роднаму Полацку прысвечана і доктарская нашага госця. Ён амаль на 100 гадоў павялічыў узрост Полацка. У 34 гады Дзяніс Дук стаў самым маладым доктарам навук Полацкага універсітэта. Быў прарэктарам роднай ВНУ, а зараз узначальвае Магілёўскі дзяржаўны універсітэт імя Аркадзя Куляшова. Мы з вами полацкія людзі. Памятаю, да мяне ў дзяцінстве прыйшло адчуванне Полацка ў 4 класе, калі мы з аднакласнікам напісалі цэлую паэму пра Полац. Ну, смешна, конечно, паэму. А вось як, калі вы пачулі гэта адчуванне гісторыі? Вот як вы гаворыце, што з дзяцінства людзі павінны спасцігаць гісторыю. Маё юнацтва прайшло на часы такого пералому, калі ўжо абудзілася цікаўнасць да ўласнай беларускай гісторыі з усімі складанасцямі, перипетыямі развіцця Беларусі. Але яшчэ не было ні метадалагічнай школы, як яе выкладаць, ні фактычнай асновы, што можна паказваць. Ну, вы ў дзяцінстве не думалі, як выкладаць гісторыю? Абсалютна, але я вам скажу шчыра, што лепшым настаўнікам у плане спасціжэння гісторыі і цікавасці да гісторыі быў мой бацька. Таму што, напрыклад, прыязджаючы ў вёску, ён пачынаў размаўляць на мове, якая мне была незразумела. Я пытаўся: тата, што гэта за мова? Ён кажа: дзеравенская. І толькі ўжо пазней я даведаўся, што гэтая мова ёсць тая самая беларуская мова, якую мы пачалі вывучаць у школе з 5 класа, дарэчы. А гісторыю, ужо калі я ўсведоміў, што тое, што мне расказвае бацька, калі мы ездзілі да яго бацькоў у вёску, ён мне расказваў гісторыю так, праз прызму тутэйшай гісторыі, то есть фактычна праз прызму гісторыі вёскі. Вот это Валатоўкі. А што такое Валатоўкі? Там пахаваны волаты, людзі, якія жылі задоўга да нас з табой, нават задоўга да таго, як тут утварылася беларуская дзяржава і гэтак далей. Трэба было зразумець, што такое волат. А вось ужо тады, калі я паступіў ва ўніверсітэт, калі ўжо цікаўнасць пайшла да гісторыі у плане прафесійнай, я стаў спасцігаць з навуковага пункту гледжання, хто такія волаты, што такое даславянскі этап гісторыі. То якая багатая гісторыя, кажу. Вот пісьменнік Владзімір Арлоў. Вы не паверыце, але, здаецца, класе ў 5 ці 6 настаўніца сказала, што вот цікавая сустрэча будзе у доме кнігі. Будзе прэзентацыя кнігі «Дзень, калі ўпала страла», адна з першых кніг Владзіміра Арлова. Да. І са ўсяго класу знайшоўся адзін чалавек. Это быў я, які пайшоў на гэту прэзентацыю. Владзімір Арлоў напісаў, калі я ўжо прыйшоў за этой кніжкай, папрасіў аўтограф, напісаў Дзянісу Дуку з пажаданнем ведаць гісторыю роднай Беларусі. Асяроддзе выхоўваць, да? Але калі ёсць цікаўнасць, то чалавек знойдзе магчымасць спасцігаць гісторыю. Сёння ёсць і вельмі якасныя падручнікі, і іх колькасць пашыраецца. Вельмі якасныя матэрыялы. Я ўжо не кажу пра інтэрнэт. Это ўвогуле магчымасць сёння атрымаць веды і прафесійныя, і аматарскія, там розныя ёсць артыкулы і так далей. Таму сённяшнім дзецям, канешне, пашчасціла. Я вот задам вам такое пытанне, можа быць, яно не зусім вам спадабаецца. А вот гісторыя, што такое гісторыя? Она аб'ектыўная навука, ці кожны робіць гісторыю пад сябе? Значыць, на гэты конт я адкажу проста. Калі да гісторыі падыходзіць як да навукі, са сваім метадалагічным апаратам, са сваім навуковым інструментарыем,
то, безумоўна, гэтыя пытанні адпадаюць. Калі мы абараняем дысертацыі, кандыдацкія, дактарскія, то пытанне суб'ектыўнасці, яно мінімізуецца. Я не кажу, што яно зыходзіць зусім, но ведь у кожнай навукі таксама ёсць паняцце суб'ектыўнасці і паняцце асобы. Да, асобы. Любая асоба можа памыляцца, але без памылак не ствараецца навуковы прадукт, так і ў гісторыі. Ёсць аб'ектыўная данасць. Ну вось вы археолог, напэўна. Мне ў гэтым сэнсе лепш за ўсіх, напэўна, маіх калег по гістарычнаму цеху, таму што мы маем... Вот прадмет уже жывы, да. Это артефакт, гэта данасць. З пункту гледжання аматарства ёсць рознага роду аматары. Вот у нас быў такі Мікола Ермалович, гэта... Паважаны чалавек. Да, але зараз его много хто крытыкуе, але многія забываюць, што гэты чалавек якраз такі абудзіў цікавасць да гісторыі, з якой вырасла цэлая плеяда прафесіяналаў, якія сёння займаюць розныя пасады і зрабілі шмат гістарычных адкрыццяў. Гісторыя Беларусі. Вот я калі вучыўся ў школе, у нас такога прадмета не было. Калі яна пачала вывучацца вот так вот сістэматычна, фундаментальна і, скажам так, масава. Гэта не так даўно? Не так даўно. Літаральна, што з сярэдзіны 90-х гадоў акрэслілася пэўная тэндэнцыя, якая вот якраз такі на працягу другой паловы 90-х гадоў вельмі дашліфоўвалася, вельмі вялікія былі спрэчкі, вельмі вялікія палемікі. А ўжо 2000-е гады, это фактычна 2 апошніх дзесяцігоддзя, даже нават менш сёння, калі браць сённяшні час. Ужо склаўся пэўны паняційны апарат, пэўныя праграмы і пэўныя перыяды гісторыі, якія досыць праблемныя. Ну, скажем, мы зараз вывучаем перыяд старажытна так званай рускай гісторыі, перыяд гісторыі ВКЛ. Роля Беларусі і там можна по-рознаму яе ацэньваць, але мы берем, зноў ж такі, рэперныя кропкі. Ну вот быў Полацк, сталіцы Полацкай землі, Полацкага княства, но от этого нікуды не дзенешся. А уже значэнне Полацка у сістэме, скажем, дзяржаўнай улады старажытнай Русі, гэта ўжо мы даказваем, гэта мы ўжо, так сказать, даводзім, і на гэта мы робім фактычна, падводзім навуковую глебу. То есть як гэта мы бачым. Таму што нашы калегі-расіяне, украінцы, яны бачаць гэта па-свойму, але мы павінны бачыць так, як патрэбна сёння нам, нашай дзяржавы. І не то, што нават патрэбна, мы павінны браць з гэтай гісторыі тое, што з'яўляецца падмуркам сённяшняй беларускай дзяржаўнасці. А ў школах, конечно, так сказать, вот много спрэчак было, на якой мове выкладаць гісторыю Беларусі. Толькі на беларускай мове. Толькі на беларускай мове. Тым больш, калі людзі жывуць, яны вывучаючы гісторыю Беларусі ў Беларусі, яны жывуць у Беларусі, ну, без ведання дзяржаўнай мовы, уже карыстацца ёй, это ўжо справа кожнага грамадзяніна. Ну, ведаць і вывучаць гісторыю, я лічу, што трэба на беларускай мове. Денис Владимирович, ну вось недавно я прочитал интервью Ігора Марзалюка, депутата, доктора навук, до речі, ён таксама ў Магілёўскім універсітэце, про тое, што вось для вышэйшых навучальных устаноў рыхтуецца курс «Гісторыя беларускай дзяржаўнасці». Не гісторыя Беларусі, а гісторыя беларускай дзяржаўнасці. Адразу ўзніклі нейкія, так сказать, пытанні, чаму трэба мяняць назву гэтага курса, на ваш погляд, як? Ну, я могу сказать, что гэта наша сумесная з Ігорем Александровичем позиция, и фактично мы з ім разом стояли у вытокаў нават канцэпцыі і неаднаразова абмяркоўвалі. І я лічу, што гэта вельмі правільна, по той простай прычыне, што сёння, от з чаго мы начали размову, да, гісторыя Беларусі вывучаецца ў школе і вывучаецца на досыць высокім узроўні. Калі чалавек, скажем, здае экзамен, поступая в УНУ, он сдает тест по гісторыі Беларусі. Калі ён на ўзроўні 90-100 балаў, то я могу сказать, што паняційны апарат, асноўныя перыяды гісторыі Беларусі ён ведае. Так навошта дублировать курс гісторыі Беларусі ў вышэйшай навучальнай установе? Таму што фактычна гэта дубліраванне. А тут мы даем канцэнтравана ў межах курса гісторыі беларускай дзяржаўнасці вось якраз такі тыя канцэптуальныя моманты, якія дазваляюць сучаснаму маладому чалавеку убачыць месца Беларусі ў сучасным свеце. І убачыць, што гэтае месца сучаснай Беларусі ў сучасным свеце, яно не на пустым месцы стваралася, што Беларусь таксама ў розныя перыяды займала вельмі важнае месца у геапалітычных адносінах не толькі Европы. У розны час мы ўваходзілі ў склад розных дзяржаў.
Але ж мы нарадзілі сваю дзяржаўнасць, нарадзілі. Ага, дзяржава не нараджаецца на пустым месцы, я ўжо пра гэта казаў. Ну, адкуль лічыць адлік беларускай дзяржаўнасці? Ну, зноў ж такі, да гэтай тэмы я спрычыніўся са сваімі калегамі з Акадэміі навук. Я магу сказаць адназначна, што лічыць пачатак беларускай дзяржаўнасці можна з полацкай зямлі, з полацкага княства. Гэта 10е стагоддзе. Вось мае ўласныя археалагічныя раскопкі ў Полацку, корпус крыніц, які мы ведаем, яны пацвярджаюць той статус Полацка, што ўсё ж такі тут існавала пэўная аўтаномія. Дзяржава была створана славянамі. Гэтыя славяне мелі назву крывічы. Вось. А якое дачыненне мелі да іх варагі, пра гэта я магу расказваць доўга і на канкрэтных прыкладах вызначаць іх месца. Яно не было вырашальным. Мы нават сёння не можам знайсці слядоў варажскай прысутнасці ў такой колькасці, як мы знаходзім іх у нашых суседзяў з усходу. Яны тут былі. Яны былі на службе ў полацкага князя. Всё ж такі полацкі князь вырашаў сваю знешнюю і ўнутраную палітыку, знешнюю ўнутраныя стасункі. Што такое Полацк у 10 стагоддзі і ў 11 стагоддзі ў параўнанні з Кіевам і Новгарадам? Новгарада яшчэ не існавала. То есть ён узнік толькі ў другой палове 11 стагоддзя. Новы град. Адсюль назва. Кіев на той час быў досыць невялікім пасяленнем, я кажу пра 10 стагоддзе. У 11-м Кіев стаў пашыраць сваю тэрыторыю, але наколькі ў параўнанні з Полацкам. Мы даказалі археалагічным шляхам, што ў 11 стагоддзі Полацк склаўся як горад з вельмі разгалінаванай структурай. Яго плошча дасягала 200 гектар. Возьмем Кіев для параўнання. Плошча Кіева не дасягала і 100 гектараў у той час. Новгарад перашагнуў рубеж 100 гектар толькі ў 12 стагоддзі, то есть стагоддзя праз. А ў Полацку гэта ўжо было. То есть вельмі развітая структура. Яна ж на пустым месцы не можа стварыцца. Што ж, мы можам гаварыць з вами пра такую цікавую рэч, як гісторыя, як Полаччына, як дзяржаўнасць наша вельмі многа. Але вот ўсё-такі перадача заканчваецца. На завяршэнне бліц-апытання наша традыцыйнае. Адно пытанне, адзін адказ. Што такое патрыятызм? Жыву ў Беларусі, тым ганаруся. Якія кнігі варта прачытаць кожнаму беларусу? Владимир Караткевич. Што зараз вы чытаеце? Шмат што чытаю з самых такіх на сённяшні дзень цікавых аўтараў для мяне. Гэта браты Стругацкія і замежных гэта Фаулс. Ну і што для вас родная мова, вы ўжо в прынцыпе адказалі. А ваш любімы пісьменнік? Фаулс. І я хочу сказаць нашим тэлегледачам, што госцем нашай праграмы быў гісторык, археолог, прафесор, доктар гістарычных навук, рэктар Магілёўскага дзяржаўнага універсітэта імя Аркадзя Куляшова Дзяніс Дук. Сустрэнемся праз тыдзень на тэлеканале Беларусь-3, каб паразмаўляць зноў з цікавым чалавекам. Усяго найлепшага, да пабачэння, поспехаў вам. Дзякую.